Музей гісторыі Магілёва хутка папоўніцца новым унікальным экспанатам. Гэта кніга друкара Спіридона Соболя «Апостал», выдадзеная ў Магілёве ў 1632-36 годах. Грошы выдатковае гарадскі бюджэт. Цяпер завяршаюцца ўсе юрыдычныя фармальнасці каштоўнай закупкі. Пра гэта паведаміў тэлерадыёкампаніі Магілёў дырэктар музею гісторыі Магілёва Алексей Бацюкоў. Гэта будзе проста неверагоднае набыццё як для нашага горада, так і для нашага музея, у сувязі з тым, што Соболя няма ў Магілёве. Ніводнага выдання нашага знакамітага, славутага першага друкара на гэты момант у Магілёве не заставалася, не знаходзілася. Канешне, экземпляры былі ў старажытнасці, яны разам са знікненнем калекцыі абласнога краязнаўчага музея ў часы вайны зніклі з горада, з таго часу не паяўлялася ніводнага экземпляра. Вось гэта будзе першы экземпляр, каторы зойме сваё пачэснае месца ў нашай экспазіцыі. Кнігу знайшлі за межамі Беларусі, і цяпер яна знаходзіцца ў Магілёве. Набыта кніга пры дапамозе неабыякавых людзей. Пакуль саму кнігу не паказваюць ні журналістам, ні шырокай публіцы. Гарвыканкамы музей захоўваюць інтрыгу і абяцаюць паказаць каштоўны экспанат на адмысловай прэзентацыі бліжэйшым часам. Падобнае выданне ёсць толькі ў Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі, таму як выглядае апостал, можна пабачыць у спецыяльных выданнях і ў інтэрнэце. У музеі гісторыі Магілёва цяпер ёсць калекцыя старадрукаў, іх больш за дзясятак. Цэнтральнае месца сярод іх займае знакаміты статут ВКЛ, а апостал Спіридона Соболя яшчэ адзін выдатны экспанат, які трэба будзе яшчэ вывучаць. На аснове калекцыі музей плануе зрабіць інтэрактыўную праграму. Прынамсі, палова кніг у калекцыі менавіта магілёўскія старадрукі. Захаваць школу магілёўскага кнігадрукавання і гравіравання – такую мэту ставяць перад сабой нашы гісторыкі.